Вітаю, сябры. Працягваем эфірны дзень на Еўрарадыё. Мяне завуць Маша Калеснікава, а мой сённяшні госць гісторык, палітычны аглядальнік Александр Фрыдман. Вітаю, спадар Александр. Вітаю, Маша, добрый дзень. Ну што, сёння генпракурор Швед заявіў, што камісія па вяртанні працягне сваю працу. Спадар Александр, будзеце звяртацца? Не планую. Не плануеце. А як вы лічыце, чаму ўсе ж улады вырашылі працягнуць вось гэтую гульню ў так званае вяртанне беларусаў, а чаго яны хочуць ўсё ж дамагчыся? Я думаю, таму што пакуль тыя вынікі, якія ў іх былі, іх сур'ёзнымі назваць нельга, гэта з аднаго боку. Ну, я маю на ўвазе колькасць людзей, якая вярнулася. Гэта нават тыя лічбы, якія агучвалі, гэта ўсё ўсур'ёз успрымаць не прыходзіцца, гэта першае. А другое ўсё ж такі як прапагандысцкі праект яно працуе, гэта можна і надалей выкарыстоўваць у розных кантэкстах, у розных прапагандысцкіх перадачах і іншае. Ну і сам Лукашенко можа раз-пораз звяртацца да гэтай тэмы, калі, напрыклад, размаўляе з замежнымі журналістамі і яму задаюць гэтыя пытанні, якія яму не падабаюцца пра тых людзей, якія знаходзяцца за мяжой. Ён заўсёды можа сказаць: ну вось глядзіце, у нас ёсць камісія, магчымасці вяртацца, яны існуюць. Ну і хто яго ведае, як трэцяе, як складацца, якімі будуць абставіны ў бліжэйшым будучыні. Можа і сапраўды спатрэбіцца яшчэ гэтая камісія, можна будзе рэфармаваць яе працу, можа будуць іншыя умовы вяртання. Усё ж у прынцыпе магчыма. Чаму ж не пакінуць гэты інструмент, які ёсць? Асабліва гэта нічога не каштуе. Ну, збіраюцца яны там нібыта раз-пораз абмяркоўваюць канкрэтных асоб, але ж такой сур'ёзнай, грунтоўнай і асабліва у фінансавым сэнсе затратнай працы там няма. Спадар Александр, сёння стала вядома, дакладней, вось прямо ў гэты час адбываецца канферэнцыя Касцюшкі, на ёй прысутнічае Святлана Ціхановская і міністр замежных спраў Польшчы Радаслаў Сікорскі. І вось літаральна пару хвілін таму у нас з'явіўся каментар Сікорскага пра тое, што ён не мае, што польскі бок не мае кантактаў з беларускім бокам. То бок уся гэтая пікіроўка, якая зараз адбываецца паміж Рыжанковым і Сікорскім, гэта проста пікіроўка, што насамрэч дыялогу няма, але Мінск ведае, як яго можна пачаць. Як вы думаеце, чаму ўсё ж беларускі бок не ідзе насустрач палякам, хаця яны па сутнасці ў гэтым зацікаўлены, так? І ці сапраўды вось палякі будуць да апошняга трымацца? Ўсё ж стаіць лёс Анджэя Пачобута тут. Ну, па-першае, тое, што вось калі паглядзець на гэтую пікіроўку, як яна ішла, і, напэўна, можа, будзе працягвацца ў гэтым сэнсе, хаця тое, што апошняе напісаў Сікорскі пра умовы, якія ведае беларускі бок, ну, гэта фактычна кропка з польскага боку, то бок яны пікіравацца больш, ну, пакуль прынамсі не збіраюцца. Ну, а калі б былі іншыя магчымасці для дыялогу, калі былі там іншыя кантакты, калі б нешта сапраўды адбывалася, ну, так бы мовіць, на небачным фронте, тут навошта патрэбна гэтая ўся пікіроўка? Вось пікіроўка гэта якраз такі тое, што паказвае, што іншай магчымасці для камунікацыі для абодвух бакоў няма. Што тычыцца беларускага боку, я зыходжу з таго, што Лукашенко у прынцыпе ён і не супраць там знайсці нейкія варыянты, нейкія магчымасці і нейкія кампрамісы. Ну тут напрост хутчэй за ўсё такая сітуацыя, што тое, што прапануе Польшча, а лепш сказаць тое, што патрабуе ад яго Польшча, ну гэта для яго досыць непрымальна. І тут пытанне перш за ўсё прэстыжу. То бок проста так аддаць такога як Пачобут альбо не атрымаць за яго тое, што беларускі бок жадаў бы атрымаць. Я не ведаю, дарэчы, што там бы Лукашенко асабліва хацелася б атрымаць. Альбо паўдзельнічаць разам з палякамі у расследаванні забойства польскага памежніка, ну тут яшчэ больш непрыемна. Тут могуць высветліцца нейкія акалічнасці, якія для Мінска зусім будуць непрыемнымі. Так што вось гэтыя праблемы, яны відавочныя. Таму Лукашенко і не гатовы пайсці. Акрамя таго, мы не павінны забывацца і пра
знешнепалітычны кантэкст. У сённяшніх умовах, калі стасункі паміж Варшавай і Масквой знаходзяцца на такім дрэнным узроўні, калі працягваецца вайна ва ўкраіне, а рэжым Лукашэнкі падтрымлівае Расійскую Федэрацыю, зрабіць нейкія крокі у бок Польшчы, палепшыць стасункі з Польшай, ну, мне падаецца, гэта тое, што расійскі саюзнік не зразумее і не падтрымае. Так што я думаю, што ў знешняй палітыцы і у тым ліку і перш за ўсё, напэўна, у накірунку Польшчы і краіны Балтыі тут поле для манёўру у Лукашэнкі і магчымасці зрабіць нейкія крокі, яны абмежаваныя. Гэта другі момант. Ну а што тычыцца сённяшняга кіраўніцтва ў Варшаве, ну тут у Лукашэнкі таксама праблема, бо тыя людзі, якія сёння ўваходзяць у польскі ўрад, і асабліва Радаслаў Сікорскі, гэта людзі, напэўна, якіх можна назваць лепшымі экспертамі па Лукашэнку ў Еўропе. Я нават не ведаю, хто з еўрапейскіх палітыкаў настолькі добра ведае, разумее і ведае, як працаваць з Лукашэнкам і на якой мове трэба размаўляць з Лукашэнкам, як Радаслаў Сікорскі. Бо у Радаслава Сікорскага ёсць і вопыт, уласны вопыт адносінаў з Лукашэнкам. Ёсць пэўныя ілюзіі, пра якія ён адкрыта піша ў сваіх мемуарах у 2010 годзе, калі ён прыязджаў разам з тагачасным міністрам замежных справаў, ужо памерлым Гідай Вестервелес, з міністрам замежных справаў Германіі, калі яны сапраўды спрабавалі размаўляць з Лукашэнкам, паўплываць на Лукашэнку ў сэнсе лепшага стаўлення да дэмакратычных каштоўнасцяў, і ён пабачыў гэта Сікорскі ў 2010 годзе, што гэта ўсё не атрымалася. Ён пабачыў сапраўдны твар Лукашэнкі падчас гэтых размоў, і Лукашэнка не змяніўся прынцыпова за гэты час. Так што Сікорскі сыходзіць з таго, што дамаўляцца з Лукашэнкам амаль немагчыма, а адзіная мова, якую Лукашэнка разумее, гэта мова ультыматуму, і гэта вельмі жорсткі стыль розных там перамоў з Лукашэнкам. Ну вось менавіта таму яны так і робяць, бо Сікорскі ведае, калі Польша змягчыць сваю пазіцыю, дык ўсё скончыцца не на карысць Польшчы. Беларускі бок падмане. Давайте вернемся до падзей у Еўропе. На выходных у Германії прайшлі шматтысячныя маршы супраць супрацоўніцтва кансерватараў і альтэрнатывы для Германіі правапапулісцкай партыі. Упершыню ў гісторыі гэтыя партыі сумесна прагаласавалі за ўзмацненне міграцыйнага заканадаўства. На ваш погляд, наколькі еўрапейцы ўсё ж здольныя ўплываць яшчэ на свае ўрады, альбо ўжо варта чакаць новых Гуантанама для мігрантаў у Еўропе? Не, ну, конечно, з майго пункта гледжання па-ранейшаму цалкам яны могуць уплываць і будуць у гэтым месяцы 23-го будуць выбары, і нямецкія грамадзяне змогуць выказацца і падтрымаць тую іншую палітычную сілу. То бок гэтыя акцыі, якія ішлі, напэўна, яшчэ будуць праходзіць, яны мелі такі вельмі моцны эмацыйны чыннік. Сапраўды, хрысціянскія дэмакраты вылучылі шэраг патрабаванняў па змяненню міграцыйнага заканадаўства, па абмежаванню, каб ужо так не ісці ў падрабязнасці, задачу, якую яны бачаць, якую наставяць, спыненне нелегальнай міграцыі, па-першае, ну і ўвогуле абмежаванне, прычым такое вельмі сур'ёзнае абмежаванне міграцыі. І гэтыя прапановы, яны былі падтрыманы альтэрнатывай для Германіі, там не было нейкіх такіх дамоўленасцяў, супрацоўніцтва у гэтым сэнсе, каб там две партыі дамаўляліся пра нейкае супрацоўніцтва ў канкрэтнай галіне альбо сярэднетэрмінова, доўгатэрмінова, гаворка ж пра гэта не ідзе, і гэта не было запланавана. Просто атрымалася так, і хрысціянскія дэмакраты ведалі, што яно так атрымаецца, што альтэрнатыва для Германіі, ультраправая альтэрнатыва для Германіі іх прапановы падтрымала. Ну, ўсё роўна з гэтага нічога не выйшла, закон-то прыняты не быў, і гэта ўжо пытанне наконт міграцыі, гэта тае пытанне, якое перайдзе да наступнай коаліцыі. Гэта што тычыцца кантэксту. Ну, а калі ўвогуле паглядзець на тэму міграцыі, яна так стала, думаю, тэмай нумар адзін на гэтых выбараў, і сапраўды антыміграцыйныя
настроі яны ў грамадстве вельмі распаўсюджаны. Таму я думаю, якая б у выніку не сфармавалася кааліцыя, наступная нямецкая кааліцыя, гэта будзе кааліцыя, пры якой заканадаўства будзе зменена і нейкія абмежаванні у накірунку міграцыі яны будуць. Я гэтага чакаю. Спадар Александр, ці сапраўды можа так стацца, што альтэрнатыва для Германіі можа стаць пасля выбараў другой па папулярнасці партыяй у гэтай краіне? Я б сказал, будзе сенсацыяй, калі яна не стане другой О. партыяй, бо тыя ўсе сацыялагічныя пытанні, якія мы зараз маем, яны досыць добра выглядаюць пазіцыі гэтай партыі. Ну яна зараз набірае каля там 22%, прычым у яе пазіцыі стабільныя і пэўны патэнцыял для росту ён прысутнічае. Ёсць яшчэ адна асаблівасць, паколькі мы маем справу з ультраправай партыяй, з партыі, якую вельмі моцна крытыкуюць у медыях, партыя, якая лічыцца прарасійскай і іншае. Тут спіс можна працягваць. Ёсць шэраг людзей, якія падтрымліваюць гэтую партыю, але ў сацыялічных апытаннях яны ў гэтым не прызнаюцца, бо яны палічаць для сябе, што прызнацца ў гэтым, ну гэта выглядае не вельмі прыгожа. То бок 22%, якія гэтая партыя зараз мае, гэта могуць быць у рэчаіснасці 25, а можа і 26%. Ну ёсць песімісты, якія нават не выключаюць, што гэтая партыя можа перамагчы на выбарах, то бок заняць першае месца. Ну пакуль гэта так не выглядае, я не думаю, што ўсё ж такі яны першае месца займуць, калі не будзе там нечага экстраардынарнага, нейкіх такіх форс-мажораў. Но 25% мяне прынамсі не здзівіць, калі яны набяруць у выніку 25%. Так, это сур'ёзная лічба, гэта будзе велізарны поспех для гэтай партыі, но палітычна радыкальна ў Германіі нічога не зменіцца, кіраваць гэтая партыя відавочна не будзе, удзельнічаць у кааліцыі яна не будзе. Ну і тыя ўсе праекты, якія ў гэтай партыі існуюць, яны рухаюцца ў напрамку 2029 года. Калі сапраўды сітуацыя не толькі ў пытаннях міграцыі, у іншых пытаннях і эканамічная сітуацыя будзе пагаршацца, то ў гэтай партыі будуць вельмі добрыя магчымасці перамагчы на выбарах 2029 году і паказаць зусім іншы вынік, куды лепшы, чым тое, што яны могуць атрымаць у гэтым месяцы. Спадар Александр, а якія перадумовы поспеху вось гэтай правапапулісцкай плыні ў Германіі? Што стала з немцамі, што яны раптам вось пайшлі ў гэты бок? Ну, там шэраг фактараў. Насамрэч, калі мы паглядзім вось тыя наратывы, якія распаўсюджвае тая ж расійская прапаганда і беларуская дзяржаўная прапаганда, дзе сімпатыі да гэтай партыі яны відавочныя, яны імкнуцца гэта ўсё патлумачыць пазіцыі альтэрнатывы для Германіі ў дачыненні да вайны ва ўкраіне. То бок гэтая партыя сапраўды выступае супраць паставак зброі ў краіне з самага пачатку. Яна выступае за перамовы з Расійскай Федэрацыяй, яна выступае за адмену санкцыяў, яна выступае таксама за запуск, зноў жа запуск, за супрацоўніцтва з Расіяй у энергетычнай галіне. То бок далей выкарыстоўваць гэты вядомы газаправод Паўночны поток 2. Вось, Паўночны поток увогуле, не Паўночны поток 2, Паўночны поток. Гэта, канешне, фактары, якія адыгрываюць пэўную ролю. Асабліва на ўсходзе Германіі, дзе яшчэ з часоў Германскай дэмакратычнай рэспублікі ёсць людзі, якія да Расіі ставяцца, да і да Пуціна, дарэчы, гэта ўжо, канешне, не з часоў ГДР, а з апошніх часоў ставяцца досыць станоўча. Гэтыя настроі прысутнічаюць, але гэта далёка не галоўнае. Тэма Украіны і тэма вайны, яна, канешне, у выбарчай кампаніі таксама прысутнічае, але гэта не тэма, далёка не тэма нумар 1. Партыя альтэрнатыва для Германіі пазіцыянуе сябе як антыэмігранцкая партыя. Партыя, якая жадае спыніць міграцыю і якая нават пагражае такой сістэматычнай высылкай вялікай колькасці людзей. То бок шмат з таго, што яны прапаноўваюць, і шмат з таго, да чаго яны заклікаюць, рэалізаваць у прынцыпе немагчыма, бо гэта парушэнне заканадаўства. Но яны, зноў жа, яны партыя папулістаў, таму
яны выступаюць з громкімі заявамі. То бок незадаволенасць, якая сапраўды назіраецца ў сувязі з міграцыяй, у сувязі з эканамічным становішчам, у сувязі з рознымі ліберальнымі ініцыятывамі мінулых урад і сённяшняга ўраду, усё гэта выклікае ў значнай часткі грамадства незадаволенасць. Людзям не падабаецца, у якім накірунку рухаецца краіна, ім не падабаецца, што знікла пачуццё стабільнасці, ім не падабаецца пагаршэнне, хай сабе і не такое ўжо сур'ёзнае, але пэўнае пагаршэнне эканамічнага становішча. Ну і тое, што ў краіну прыязджаюць усё больш людзей з розных іншых краінаў, акрамя таго у апошнім асабліва апошнім часам усё больш было выпадкаў забойстваў з боку уцекачоў, якія розныя былі выпадкі, нават апошняя жахлівая гісторыя у баварскім Ашафенбургу, дзе быў забіты дзіцяцю забілі з то бок абсалютна жахлівая гісторыя. Усё гэта яно уплывае, безумоўна, уплывае на папулярнасць гэтай партыі. То бок гэтая партыя, яна у яе атрымліваецца акумулировать незадаволенасць. Праблема заключаецца ў тым, што тое, што прапаноўвае гэтая партыя, гэта не выйсце з сітуацыі, гэта не палепшыць яе грунтоўна. Яны не прапаноўваюць нічога такога сур'ёзнага, што магло б вырашыць тыя праблемы, якія ёсць на дадзены момант. Але гэта папулісты, і папулісты яны звяртаюцца звычайна да эмоцый людзей. І ў такія часы, як сённяшнія, гэта працуе досыць добра. Гаспадар Александр, наколькі ўвогуле палітыка еўрапейскіх краін, якая звязаная з гэтым узмацненнем заканадаўства па мігрантах, здольная спыніць гэты рух на межах Беларусі і Еўрасаюза і ў нейкім сэнсе спыніць гульню Лукашэнку і Пуціна? Ну і зноў жа, спыніць міграцыйны рух вельмі цяжка. Для гэтага трэба проста паглядзець на тую сітуацыю, якая да сённяшняга дня захоўваецца ў краінах Афрыкі, у краінах Азіі. Паколькі такая сітуацыя будзе захоўвацца доўгатэрмінова, ну пакуль не бачна, нішто не гаворыць пра тое, што гэтая сітуацыя там палепшыцца і эканамічна, і палітычна, нестабільнасць, грамадзянскія войны, эканамічныя катастрофы, пагаршэнь, змены кліматаў і іншае. Гэта ўсё выклікі сённяшнія, глобальныя, вельмі сур'ёзныя выклікі. І паколькі сітуацыя кардынальна не зменіцца ў лепшы бок, хутчэй пагоршыцца, то колькасць людзей, якія будуць спрабаваць патрапіць у Еўропу, яна змяншацца не будзе. Яна будзе толькі павялічвацца. У гэтым выпадку ў еўрапейцам застаюцца фактычна две магчымасці. Паколькі палепшыць сітуацыю на месцы асабліва не атрымліваецца, то альбо прымаць людзей, альбо зачыняць межы. Вось той тренд, які зараз бачны, гэта тренд на тое, каб зачыняць межы. І вось Фрыдрых Мерц, лідер хрысціянскіх дэмакратаў, і на сённяшні момант галоўны прэтэндэнт на пасаду канцлера, павінна адбыцца сапраўды нешта надзвычайнае, каб хрысціянскія дэмакраты гэтыя выбары не перамаглі, а Мерц не атрымаў бы гэтую пасаду. Ён кажа адкрыта, нелегальнай міграцыі больш не будзе, межы будуць кантралявацца, а тых людзей, якія нелегальна трапляюць у Германію, у іх не будзе магчымасці падаваць запросы на статус уцекача, іх будуць проста высылаць. То бок гэтыя вельмі такія жорсткія заявы, якія ён робіць. Тут ёсць пытанні, ці магчыма іх рэалізаваць у рамках сённяшняга нямецкага і еўрапейскага заканадаўства, але гэта юрыдычнае пытанне. Галоўнае, напэўна, ў гэтым кантэксце, гэта таму, чаму Мерц робіць гэтыя заявы. Гэта менавіта тое, чаго жадае значная колькасць, напэўна, большасць насельніцтва у той жа Германіі. Хрысціянскія дэмакраты, яны гэтыя пачуцці ў грамадстве, яны вельмі добра адчуваюць. Вось. Што тычыцца, вось цяпер звяртаюся да Расіі і Беларусі. Паколькі уцекачы, як вядома, яны ж прыходзяць у Беларусь не толькі праз міжземнае мора, яны прыходзяць яшчэ і Праз неба. Так,
так. Далей праз беларускую мяжу. То зараз сітуацыя можа нават дайсці да новай эскалацыі. Чаму? Калі сапраўды інфармацыя, а яна ўжо там знаходзіцца насамрэч, што значыць сапраўды, яна ўжо прыйшла ў тыя ж краіны, з якіх паходзяць мігранты. Яны ведаюць, што ў Германіі развіццё падзеяў такое, што межы ў Германію могуць наступным ужо хуткім чынам зачыніцца. У такой сітуацыі для шмат каго з мігрантаў зараз наступае, так бы мовіць, момант апошняга шансу. Альбо ўсё ж таки я паспрабую патрапіць у Еўропу, а патрапіць Еўропу гэта звычайна азначае паспрабаваць патрапіць у Германію, бо сярод мігрантаў Германія карыстаецца і з сацыяльных, і з палітычных прычынаў, і з іншых прычынаў карыстаецца асаблівай папулярнасцю, то бок вось гэтае ўспрыняццё сітуацыі, што вось мой апошні момант, мой апошні шанец, гэта можа падштурхнуць шмат каго з мігрантам, каб вось менавіта ў наступныя месяцы яшчэ раз паспрабаваць. Так што сітуацыя на беларуска-польскай мяжы і на мяжы паміж Беларусю і краінамі Балтыі, яна можа пагоршыцца праз то, што будзе наплыў уцекачоў. Ну пакуль прынамсі не бачна, што каб рэжым Лукашэнкі паспрабаваў паўплываць на нямецкія выбары, альбо Расія паспрабавала паўплываць на нямецкія выбары з дапамогай новага міграцыйнага крызісу. Вось чакалася, былі такія прагнозы, што пад нямецкія выбары будзе вось такая спроба новай хвалі, каб паўплываць на вынік выбараў на карысць альтэрнатывы для Германії. Пакуль гэтага няма. Але я думаю, што ў бліжэйшыя тыдні, ў бліжэйшыя месяцы, цалкам магчыма, што сітуацыя на мяжы пагоршыцца. Здаецца, што ўжо на мінулых выхадных польскія памежнікі паведамлялі пра павелічэнне колькасці людзей, якія спрабуюць перайсці мяжу. Спадар Александр, збольшага краіны Еўрасаюза не прызналі выбары ў Беларусі. ЗША дагэтуль маўчаць. Натуральна, што існуе шмат версій, чаму гэта можа адбывацца. Так, адна з іх гэта тое, што Мінск і Вашынгтон вядуць перамовы па вызваленні людзей, у якіх зацікаўлены ЗША, гэта супрацоўнікі Рады Свабоды і спадар Юрый Зянковіч. Так, ваша версія, чаму ўсё ж ЗША ніяк не каментуюць нашы выбары? Не нашы, дакладней. Гэта сапраўды можа адбывацца, я б гэтага не выключаў, што такія перамовы могуць ісці, но калі яны ідуць, нешта яны зацягнуліся. Усё ж такі такі працяглы час ён прайшоў, і тут узнікае, канешне, пытанне, і гэта галоўнае пытанне, што можа прапанаваць рэжым Лукашэнкі, гэта зразумела, гэта людзі. А што могуць яму прапанаваць амерыканцы ў адказ? Калі сённяшняя адміністрацыя устрымалася ад ацэнкі гэтых выбараў, і гэта, так бы мовіць, тое, што прапанавалі Злучаныя Штаты, магчыма, гэта вось такі пэўны кампраміс, але ён абсалютна сімвалічны. У астатнім мне сябе цяжка ўявіць, што могуць сёння прапанаваць амерыканцы, і што хацеў бы атрымаць Лукашенко. Дарэчы, тое, што ён хацеў бы атрымаць, тут можна ў сябе ўявіць, тут пытанне санкцыяў, перш за ўсё. Але давайте паглядзім ізноў жа на гэты агульны кантэкст. Пакуль стасункі паміж Злучанымі Штатамі і Расіяй застаюцца такімі, як яны застаюцца. Нават не было нейкіх размоваў, пакуль не было нават размовы паміж Пуцінам і Трампам, нягледзячы на тое, што ўжо шмат пра гэта казалі. Вось, пакуль стасункі настолькі дрэнныя, як яны ёсць. Ці можна сябе ўявіць, што раптам першы галоўны саюзнік Расіі зможа ў нейкім сэнсе палепшыць стасункі са Злучанымі Штатамі? Выглядае досыць малаверагодна. Я магу сябе ўявіць, што пытанне нават не ў тым, каб там вызваляць альбо не вызваляць, а ўсё можа выглядаць куды больш прасцей. Гэтую сённяшнюю амерыканскую адміністрацыю, хутчэй за ўсё, Беларусь яна ўвогуле не цікавіць. Ім гэта проста не цікава. Яны не звяртаюць увагу на тое, што з іх пункта гледжання увагі не вартае. Вось гэта, дарэчы, такое стаўленне да выбараў Лукашэнкі, якое можна заўважыць у розных кантэкстах. Не толькі ж Злучаныя Штаты праігнаравалі гэтыя выбары. Нават ёсць краіны, якія супрацоўнічалі, да апошняга супрацоўнічалі з рэжымам, а яны не выказаліся наконт гэтых выбараў. Я маю на ўвазе, напрыклад, Індыю. Як ужо гэты рэжым падкрэсліваў, якое там цеснае супрацоўніцтва з Індыяй, наколькі гэта цікава. І што мы бачым зараз?
Так, з Пакістана, ад галоўнага ворага Індыі, віншаванне Лукашенко атрымаў. А вось што тычыцца Індыі, яны прамаўчалі пасля неафіцыйных вынікаў, зараз ёсць афіцыйныя вынікі, ну вот бачна сёння пасля таго, як яны абвесцілі афіцыйныя вынікі, яшчэ пэўную колькасць віншаванняў Лукашенко ўсё ж такі атрымаў ад тых людзей, якія маўчалі. А Індыя па-ранейшаму маўчыць. Ну, магчыма, яны лічаць гэтыя выбары увогуле не вартымі ўвагі. Магчыма, ім не падабаецца тое, як Лукашенко выказаўся, што Лукашенко выказваецца, Лукашенко робіць на пакістанскім накірунку. Ну, магчыма, пэўную ролю адыгралі і досыць праблематычныя заявы Лукашэнкі наконт былога прэм'ер-міністра Вялікабрытаніі Рышы Сунака. Ну так. Спадар Александр, калі мы яшчэ закранем вось Злучаныя Штаты і гэтую гандлёвую вайну, якую цяпер пачаў Дональд Трамп са светам, ну, вядома, што там з гэтымі тарыфамі нібыта з Мексікай і з Канадай цяпер паставілі на паўзу гэтае павышэнне, так, бо яны паабяцалі ўзмацніць межы. Але Еўропа насамрэч застыла ў чаканні, што будзе. Вось да чаго ўсё гэта прывядзе, вось гэтыя новыя крокі Трампа, так, і чаго ён увогуле спрабуе дамагчыся? Навошта гэта ўсё, на ваш погляд? Ну, калі паглядзець на Еўропу, Еўропа ў складаным становішчы. Насамрэч, канешне, эканамічны патэнцыял у Еўропы велізарны. Але Еўропа вельмі залежная ад Злучаных Штатаў у пытаннях бяспекі. І калі, напрыклад, там Канада альбо Мексіка, яны могуць больш так сурова размаўляць з Трампам, дык рабіць гэта еўрапейцам куды больш цяжэй, паколькі вайна ідзе ў Еўропе. І калі сапраўды Злучаныя Штаты з гэтай вайны, так бы мовіць, выйдуць, я маю ў сэнсе перастануць падтрымліваць Украіну і скажуць, што нас гэтае пытанне ўвогуле не цікавіць, менавіта то, дарэчы, што чакае Расійская Федэрацыя, вось гэта было ідэальна з пункту гледжання Расіі, то гэта стане велізарнай катастрафічнай праблемай для Украіны, але гэта стане таксама праблемай для Еўропы. І таму Еўропа, калі адказвае на ўсе гэтыя пагрозы Трампа, ну так, быў адказ з боку Шольца і Макрона, яны сказалі, ну мы таксама можам увесці санкцыі. Але тут відавочна, што ніхто ў Еўропе гэтай эскалацыі не жадае. І будуць па-ранейшаму спробы, ну, якімсьці чынам дамовіцца са Злучанымі Штатамі. Дарэчы, што тычыцца Олафа Шольца, ну я б тут нават вяртаючыся да нямецкіх выбараў сказаў бы, што гэтыя заявы Трампа і радыкалізм Трампа, гэта дае Шольцу, ну, пэўныя магчымасці. Ён можа паспрабаваць зрабіць, што ён, дарэчы, ўжо робіць, такія больш-менш жорсткія заявы у адносінах да Трампа, паколькі Трамп абсалютна радыкальна непапулярны ў Германіі, і праз крытыку Трампа тут можна нешта дадатковае атрымаць. Наадварот, хрысціянскія дэмакраты, у іх магчымасцяў крытыкаваць Трампа асабліва няма, бо той жа Фрыдрых Мерц выдатна разумее, яму прыйдзецца з Трампам працаваць. І калі зараз будуць нейкія там адмоўныя, негатыўныя заявы пра Трампа, ну гэта можа адмоўна адбіцца на далейшым супрацоўніцтве у будучыні. Так што, канешне, гэтая амерыканская адміністрацыя, яна ўжо прадэманстравала. Гэта велізарны выклік. Гэта выклік для ўсяго свету, ну і ў тым ліку для Еўропы, канешне. А ці здольныя, напрыклад, ўсё ж еўрапейскія палітыкі неяк мабілізавацца, так, каб даць нейкі такі адказ Трампу? Я памятаю, яшчэ перад выбарамі Дональд Туск заяўляў, што эпоха геапалітычнага аутсорсінгу скончылася і што еўрапейцы мусяць не азірацца на тое, што там адбываецца ў Амерыцы, а мусяць вось займацца абаронай як бы сваёй тэрыторыі. Ну, вось тое, што вы зараз прадэманстравалі, пазіцыя Туска, яна сапраўды ва ўсходняй Еўропе і ў сярэдняй Еўропе яна прысутнічае. Калі паглядзець на заходнюю Еўропу, то там шмат прыгожых заяваў робіцца, што Еўропа павінна рабіць больш, мы павінны, як вы казалі, мабілізавацца, мы павінны ўзмацніцца, мы павінны разам адказваць на гэты выклік. Ну, пакуль гэта выглядае
толькі словамі. Так што у мяне тут вялікага аптымізму, шчыра кажучы, няма. Будзе многа гучных словаў, а вось калі справа дойдзе да а вось са справамі будзе куды горш. Спадар Александр, што нясе цяпер ўсё ж большую пагрозу Еўропе? Гэта Расія з Пуціным ці ЗША з Трампам і з Маскам? Окей, там, напрыклад, рэспубліканцы праглынулі тое, што Маск важнейшы за іх, так, там у Кангрэсе і гэтак далей. Але ці праглынуць вось гэтае нахабства еўрапейскія палітыкі, бо Маск пачаў умешвацца і ў іхнія справы. Ён, канешне, паспрабуе, будзе надалей гэта спрабаваць, но ізноў жа, як паказвае вопыт стасункаў з Маскам і вопыт яго ініцыятываў, ён знаходзіць тэму, пачынае гэтую тэму прасоўваць. Праз пэўны час гэтая тэма для яго знікае, і ён пра яе проста забывае. Вось так было, напрыклад, апошнімі тыднямі праз альтэрнатывы для Германіі, а вось зараз можна было б сказаць, вось выбары ўжо ўсё бліжэй і бліжэй, якраз такі той момант, калі б Маск змог бы зрабіць там нешта асаблівае для гэтай партыі з дапамогай той жа сваёй сацыяльнай сеткі X. І вось апошнімі днямі нічога пра гэта не чуваць. Так што ў гэтым сэнсе я бы пагрозу з боку Маска, я б яе не трэба пераменшваць, але не трэба перабольшваць у рэшце рэшт. Нават так, гэта самы багаты чалавек на гэтай планеце, гэта вельмі ўплывовы чалавек, но я не думаю, што ў яго ёсць магчымасці карэнным чынам змяніць Еўропу, тым больш тыя сілы, якія ён падтрымлівае у прыватнасці і ў Великабрытаніі, у Германіі, у іх пакуль няма ніякіх рэальных шансаў прыйсці да ўлады. Калі ўсё ж таки вярнуцца да вашага пытання пра Злучаныя Штаты і пра Расійскую Федэрацыю, то, канешне, выклікам з'яўляецца і Расія, выклікам з'яўляюцца Злучаныя Штаты. У сэнсе што жадаюць Злучаныя Штаты? Злучаныя Штаты, відавочна, жадаюць падпарадкавання. Яны да ўсіх жадаюць падпарадкавання. Гэта было і ў Паўднёвай Амерыкі, гэта відавочна ў выпадку з Мексікай і ў выпадку з Канадай. Ты павінен падпарадкоўвацца. Тое, што жадаюць амерыканцы, ты павінен выконваць. Ну, вось зараз сітуацыя з Панамай, яна паступова вырашаецца. Ну, напэўна, у бліжэйшай перспектыве Трамп зоймецца Грэнландыяй, і гэта ўжо сапраўды тады будуць еўрапейскія пытанні. То бок Трамп гэта, канешне, такая цяжкая гісторыя для Еўропы, відавочна, вельмі цяжкая. Но гэта пытанне стасункаў, выбудову новых стасункаў. Што тычыцца Расійскай Федэрацыі, то тут з майго пункта гледжання пагроза зусім іншая, бо з сваёй мэтай Пуцін бачыць палітычны рэванш. Ён хоча змяніць еўрапейскія межы, прычым не пунктуальна, а грунтоўна. Ён хоча вярнуць сітуацыю, якая была да распаду Савецкага Саюзу, камуністычнага блоку. Ён хоча зноў вярнуцца да той сітуацыі, калі была падзеленая Еўропа, калі былі сферы інтарэсу ў Еўропе, то бок ён жадае знішчыць сённяшні еўрапейскі праект у том выглядзе, у якім ён ёсць. І ў гэтым сэнсе, канешне, нягледзячы на тое, што і Трамп гэта досыць цяжка, Пуцін гэта пагроза зусім іншага ўзроўню. Тым больш, што так ці інакш Злучаныя Штаты, якія праблемы там не былі, яны застануцца дэмакратычнай дзяржавай. І нават калі памкненні будуць у Трампа ў гэты бок знішчыць амерыканскую дэмакратыю, я ўпэўнены, што яго гэта не атрымаецца. А гэта значыць, што праз пэўны час, самае апошняе пасля заканчэння гэтага прэзідэнцкага тэрміну, эпоха Трампа скончыцца. А што тычыцца Расіі, ну, пакуль зусім не бачна, каб былі хаця б нейкія надзеі на тое, што эпоха Пуціна скончыцца бліжэйшым часам. І яшчэ, нават калі эпоха Пуціна скончыцца, то хто тут можа сказаць, што тыя людзі, якія прыйдуць да ўлады ў Расіі пасля Пуціна, што яны будуць не горшыя за самога Пуціна? Спадар Александр, апошняе пытанне. Як вам Марк Рубіа, новы дзяржсакратар ЗША, у якасці чалавека, які выконвае абавязкі кіраўніка агенцтва USAID, так, таго самага агенцтва, спынення працы якога літаральна спыніла палову частку света. Вось як Марк Рубіа у якасці гэтага чалавека
што ён прынясе беларусам, бо мы ведаем, здаецца, ягоную пазіцыю па Беларусі. Я б сказаў, што гэта найлепшы варыянт з найгоршых. Таму што з аднаго боку тое, што робіць сённяшняя адміністрацыя з гэтай амерыканскай дапамогай, ну гэта безумоўна безадказная палітыка у тым сэнсе, што рабіць такое і тым самым парываць з той традыцыі каштоўнастай знешняй палітыкі, ну гэта канешне, гэта было чакана, але гэта ўсё ж таки выглядае гэта вельмі дрэнна. Гэта з аднаго пункту гледжання. А з другого боку, што ўсё ж таки, што менавіта Рубіо займаецца зараз гэтым пытаннем, гэта дае пэўную надзею у тым сэнсе, што Рубіо гэта не такі класічны трампіст. Усё ж таки у яго ёсць у ягоных уяўленнях пра знешнюю палітыку ёсць шмат традыцыйнага для амерыканскай знешняй палітыкі. Гэта дае пэўную надзею, што хай сабе у рэфармаваным выглядзе, але гэтая амерыканская дапамога застанецца. Ну і тое, што Злучаныя Штаты зразумеюць, што падтрымка беларускіх праектаў, як і іншых, дарэчы, праектаў, справа ж не толькі тут у Беларусі, гэта вельмі важная рэч. Бо калі не будзе гэтай падтрымкі, у гэтым свеце будзе менш свабоды і менш дэмакратыі. І гэта не ў інтарэсах Злучаных Штатаў. Што ж, спадар Александр, вялікі вам дзякуй. Я нагадаю, сябры, што гісторык і палітычны аглядальнік Александр Фрыдман быў сённяшнім нашым госцем, а на сёння эфіры на Еўрарадыё заканчваецца. Чакайце заўтрашняга дня і ўсяго найлепшага. Дзякуй яшчэ раз. Шчасліва.